Вітаю сябры, вы на канале Відзік, каля мікрафона Рудзі, значыць час для гульнявых навін. Нарэшце выйшаў беларускі футбольны сімулятар UFL. Пад ціскам Nintendo з гульні Palworld прыбралі некалькі механік. Усё гэта, а таксама рэліз экшена пра самурая з коцікам і іншыя навіны. Перад пачаткам праверце падпіску на канал, ці націснулі на лайк, ну і вядома, абавязкова даглядзіце відэа да канца, а я распавяду і пакажу вам штосьці цікавае. 5 снежня адбыўся афіцыйны рэліз бясплатнага футбольнага сімулятара UFL ад беларускага распрацоўшчыка. Гэта гульня, адным з інвестараў якой выступіў сам Крыштыяну Роналду, што ўклаўся ў футсім на $40 мільёнаў. Тут геймеры могуць сабраць свой склад мары ў аналагу рэжыму Ultimate Team з EA Sports FC. Адзіночных рэжымаў у праекце пакуль няма. Распрацоўшчыкі апісваюць сваю гульню як футбольны сімулятар з безумоўна сумленнымі механікамі. Тварам праекту стаў сам Крыштыяну Роналду, а сярод іншых амбасадараў адзначыліся Ромелу Лукаку, Роберто Фірміна і Кевін Де Брюйне. Праект ад студыі Strikers ужо даступны на PlayStation 5 і Xbox. Рэліз на ПК адбудзецца ў 2025 годзе. У наяўнасці, што важна, поўная беларуская лакалізацыя з каментарыямі. Tales of Iron 2 Whiskers of Winter. Сярэдневяковы Souls-like платформер пра каралеўства грызуноў павінен быў выйсці ў тым самым лютым 2025-га. На гэты месяц намечана незвычайна шмат іншых праектаў. Нават Kingdom Come Deliverance 2 пасунуў дату рэліза з 11 числа на 4 з прычыны высокай канкурэнцыі. Дык вось другая частка жалезных хвастоў вырашыла ўвогуле збегчы на студзень, а дакладней на 28 число. Нагадаем, дзеянне другой часткі адбываецца ў тым жа свеце антрапаморфных звяроў, што і ў першай Tales of Iron. Цяпер гульцоў закіне на поўнач, дзе абудзілася старажытнае і неапісальнае зло з вялікімі крыламі і вострымі ікламі. Неабходна дапамагчы маладому спадчынніку вартаўніка пусткі на імя Арло палепшыць селішча, аб'яднаць кланы і разбіць чорныя крылы назаўжды. У сіквеле дадалі новую сістэму дня і ночы, а таксама палепшылі працэс будаўніцтва базы. Першая частка была неблагой бадзялкай з атмасфернымі лакацыямі, так што чакаем другую. Tales of Iron 2 Whiskers of Winter выходзіць на ПК і асноўных кансолях, у тым ліку Nintendo Switch ўжо 28 студзеня. Даступна ў Беларусі. Агляд першай часткі жалезных хвастоў можна паглядзець на канале Рудзі. Незалежная студыя Legion прадставіла трэйлер-анонс свайго дэбютнага экшена Covenant. Па апісанні праект з'яўляецца FPS Souls-лайкам з элементамі метроідваній у свеце цёмнага фэнтазі, дзе апроч сюжэтнай кампаніі заяўлены кааператыўны рэжым з падтрымкай PvP. У галоўнай ролі так званы пасланнік, анёл-ваяр, які выконвае волю стваральнікаў. Герой павінен пайсці па следзе свайго папярэдніка, каб даведацца падрабязнасці яго смерці і раскрыць вялікую таямніцу сусвету. Распрацоўшчыкі абяцаюць прадставіць шырокі свет з узаемазвязанымі лакацыямі для даследавання, складаныя бітвы з босамі, галаваломкі, платформінг, а таксама разнастайны арсенал даволі дзіўнай зброі і здольнасцяў. На дадзены момант гульня рыхтуецца для ПК, калі невядома. Старонка з тым даступна ў Беларусі. Філасофская галаваломка The Talos Principle выйшла 10 гадоў таму і, зразумела, даўным-даўно спарахнела і парасла былём, таму Devolver Digital і Crow Team узяліся за яе перавыданне. У рэмайстры з падзагалоўкам Reawakened чакае новы графоній на базе Unreal Engine 5. Аўтары падцягнулі асвятленне, тэкстуры і дызайн лакацый. Арыгінальная кампанія DLC Road to Gehenna, а таксама новы раздзел прысвечаны нараджэнню сімуляцыі. І, што важна, плюс рэдактар узроўняў для фанатаў. Дарэчы, арыгінал прадаецца зараз са зніжкай у 90% за $1,5 у Беларусі. The Talos Principle Reawakened з'явіцца ў 2025 годзе на ПК і кансолях. Журналісты Eurogamer звярнулі ўвагу на нядаўняе абнаўленне Palworld. Невялікі патч змяняе адну з ключавых механік гульні, звязаных з лоўляй і выклікам істот пры дапамозе кідання шара, які нагадвае пакебол. У гэтым верасні юрысты Nintendo падалі ў суд на студыю Pocket PS за парушэнне патэнтных правоў, звязаных з характэрнымі сістэмамі гульнявога працэсу з серыі Pokemon. Судзячы па ўсім, менавіта гэта стала прычынай змены механікі ў Palworld. Зараз, каб выклікаць палаў, так тут называюцца звераняты, кідаць шар не трэба. Персанаж проста выцягвае руку са сферай, пасля чаго з'яўляецца абраны монстр. Акрамя таго, сетка карыстальніцкага інтэрфейсу з гэтага часу адлюстроўваецца толькі падчас прыцэльвання. Ці дапаможа
дапамогуць гэтыя змены распрацоўшчыкам даведаемся ў будучыні, калі судовая справа падыдзе да канца. Сама Nintendo патрабуе ад Pocket Pay грашовай кампенсацыі і спынення продажаў Palworld да поўнага пазбаўлення механік, якія парушаюць аўтарскія правы. Распрацоўшчыкі Sleight of Hand паказалі геймплей свайго нуарнага стэлс-экшена. Праект сумяшчае ў сабе элементы збору калоды здольнасцяў і дэтэктыўнага расследавання. Галоўная гераіня Лэдзі Удача – акультны дэтэктыў, якая вырашыла ў што б там ні стала адпомсціць Ковіну ведзьмаў з змрочнага Стыпл-Сіці. Дзяўчына шмат курыць, думае і пранікае ў розныя змрочныя месцы горада, ідучы па следзе тых, хто яе падставіў. Распрацоўшчыкі з Riff Raff Games прызнаюцца ў любві да Metal Gear Solid, Dishonored і Max Payne 2. Яны жадаюць, каб іх гульня падарыла геймерам падобныя эмоцыі. Унікальныя здольнасці на картах павінны даць экшену разнастайнасць, а горад-пясочніца будзе развівацца рэагуючы на стыль праходжання. Аўтары хочуць падарыць гульцу свабоду эксперыментаў і да разгадкі таямніцы давядзецца ісці самастойна. Sleight of Hand атрымала анонс на пачатку 2024 года. Выйдзе на ПК і Xbox, правда, невядома калі. Таксама адразу патрапіць у каталог Game Pass. Старонка Steam даступна ў Беларусі. Зборнік Legacy of Kain Soul River з рэмайстарамі першай і другой часткі выйшаў увечары 10 снежня. Вытворчасцю перавыдання гульняў займалася Aspe, вядомая па абноўленых версіях Tomb Raider, Star Wars Battlefront і іншых. Экшн-адвенчуры атрымалі палепшаную графіку, больш зручнае кіраванне і некалькі дадатковых функцый. Карту, компас, фотарэжым, а таксама механіку змены дня і ночы. Арыгінальная Legacy of Kain Soul River выйшла ў 1999 годзе, а яе прамы сіквел у 2001. Гейм-дырэктарам і вядучым сцэнарыстам абедзвюх частак была Эмі Хеннік, сааўтар Uncharted. Рэмайстры ўжо атрымалі 83 балы на OpenCritic. У цэлым журналісты засталіся задаволеныя зборнікам, але паскардзіліся на візуальныя багі, нязручную камеру і пасрэдны па сучасных мерках геймплей. Перавыданне дзвюх гульняў у адным зборніку даступна на ПК і кансолях, у тым ліку Switch. У Беларусі $14,5, іншыя рэгіёны 139 злотых і 600 грыўняў. The Spirit of the Samurai распавядае гісторыю, як зразумела, самурая на імя Такэсі. Ён вымушаны змагацца супраць дэманаў, што вырваліся на волю. Галоўнаму герою ў кампаньёны трапяць верныя паплечнікі Кот Тесай і добры дух Кадама. Усе тры персанажы будуць гулябельнымі, кожны з іх па-свойму ўзаемадзейнічае са светам. Напрыклад, самурай валодае мячом, а вось кот выдатна скача па платформах. Ключавая асаблівасць The Spirit of the Samurai на дзіва не кот, а анімацыя ў стылі стоп-моушн, якая нагадвае аб лялечных мультфільмах. Яе аўтары натхняліся працамі легендарнага аніматара Рэя Харрыхаузена, які працаваў над спецэфектамі фільма ў сярэдзіне 20-га стагоддзя. Але ўсё не рабілася, як у мінулыя часы. Графіка цалкам створана з дапамогай лічбавых тэхналогій. Рэальных лялек распрацоўшчыкі вырашылі не выкарыстоўваць. Метроидванія ў антуражы японскай містычнай міфалогіі выйшла на ПК 12 снежня ўвечары, значыць, пасля стварэння відэа, таму кошты не падкажу. Старонка Steam, як і дэмка, даступна ў Беларусі. А з бліжэйшых рэлізаў толькі ў аўторак, 17 снежня, варта чакаць Flint Treasure of Oblivion. Яна раскажа пра прыгоды персанажаў легендарнага рамана Стывенсона «Востраў скарбаў». Галоўнымі героямі стануць, зразумела, капітан Флінт і яго дапамагаты Білі Бонс, якія шукаюць загадкавы скарб. Treasure of Oblivion сканцэнтравана на пакрокавых тактычных сутычках. Баявая сістэма распрацоўвалася з аглядкай на настолкі. У бітвах выкарыстоўваюцца косці, у кожнага персанажа ёсць адмысловыя навыкі, пры гэтым і байцоў, і самі косці можна паляпшаць. Для максімальнай эфектыўнасці неабходна камбінаваць уменні. Атмасферу пірацкіх прыгод павінна забяспечыць падача сюжэта ў выглядзе маляўнічых коміксаў і гістарычна пэўныя касцюмы са зброяй. Наймаць можна ў тым ліку легендарных піратаў кшталту Джона Сільвера і Мэры Рид. Мараплаўцы адносяцца да аднаго з 12 класаў, кожны з якіх па-свойму карысны. Напрыклад, калі размясціць побач двух персанажаў аднаго класа, можна адкрыць новыя здольнасці і правесці комба-атаку. Пакрокавая тактыка пра знакамітых піратаў выходзіць 17 снежня на ПК кансолях. Старонка Steam даступна ў Беларусі. Гэты праект у маім спісе жаданага даволі даўно.
На гэтым на сёння ўсё. Спадзяюся, вам было цікава і вы падзеліцеся сваімі шляхетнымі лайкамі, падабайкамі і каментарыямі. Таксама заходзьце ў тэлеграм-канал Відзік і на альфа-версію ўласнага сайта Відзік.орг, над якім ідзе праца. Ад усяго сэрца дзякую спонсорам з Patreon канала Рудзі. З 13 снежня YouTube адключае манетызацыю для беларускіх аўтараў, таму яшчэ раз падзякую усім, хто падтрымліваў менавіта тут і пакідаў платныя каментарыі і быў спонсорам на канале. Адгэтуль адзіным варыянтам паспрыяць развіццю і Відзіка, і Рудзі будзе не забаронены ў Беларусі Patreon, хоць да яго з некаторых правайдераў не зайсці без VPN. Ваша падтрымка неацэнная, тым самым дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць беларускі геймінг, 2 гульнявых каналы і ўласны сайт, а за гэта атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Ну і зразумела, записываеце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Прарвёмся, сябры. Усім дзякуй і да новых сустрэч.